Пра 2,5 месяца пераезду. Я 2,5 месяца жыў без кансоляў цалкам. Вось. І я не ведаю чаму, можа праз тое, што не было магчымасці гуляць, ведаеш, вось нават включыць кансоль, паклікаць, паглядзець, што ў цябе ёсць пагуляць, запусціць на 3 хвіліны Ведзьмака і вырубіць яго. Вось. Я неяк просто, я не ведаю, там паспрабаваў на тэлефоне Genshin Impact. Говно, кстати. Бля, у тебя ёсць Nintendo Switch, ёпта. Не, нема зараз. У меня зараз не было Nintendo Switch. І вось ён у мяне з'явіўся 2 дні таму. Я учора ў першы вечар у мяне быў час сесці больш-менш пагуляць, і зараз ідуць знічкі, я набыў гульню SteamWorld Dig. Мабыць, памятаеш такое? Падаецца так. Ну, гэта такі тыпу ў стімпанке. Вельмі старая гульня, калісьці яе праходзіў на сваёй 3DS-ке. Так, я зразумеў. Вось гэтая херня. Вось, і я набыў за 90 центаў, паколькі калісьці праходзіў яе на 3DS-кі і потым забіў. І нагуляў яе гадзіны 4 прям мне. Вось, і для мяне я такі, окей, мне здаецца, моя гульнявая імпатэнцыя увесь гэты час была связана з тым, што я больш не хачу бачыць блокбастера. І я такі, окей, глядзім на распродажах індзі і будзем спрабаваць гуляць у якое-небудзь непапсовае інды, якое будзе максімальна, ведаеш, геймплейна арыентаваным, якая вось максімальна гульня. І я тут так ужо таксама набыў не Rogue Legacy, як она называецца зараз. Rogue Legacy, прабачце. Таксама гульня з генераванымі ўзроўнямі, дзе ты просто заходзіш, типічны роуглайк. Заходзіш, выносіш грошы, развіваеш сабе крыху базу, зноў заходзіш у падзямелле. Бля, дзядзька, спампуй Хейдес. Не ёсць Хейдес, я яго паспрабаваў, я прайграў яго гадзіну, прайшоў туторыял, і мне не падабаецца сама стылістыка таго, што гэта вось усё пра грэцкія богі, здаецца, там. Вось, што гэта ўсё стылізавана пад гэта, што там аіды. Ну, добра, тады паспрабуй гэты. Бля, таксама рагалік. Не. Я забыўся, як яго. Там, дзе ты яшчэ клеткі збіраеш. Табе трэба... я яго прайшоў, Dead Cells. Dead Cells, так. Я яго прайшоў. Ну, я яго не цалкам прайшоў, я яго прайшоў на 3 клеткі. І там уже далі для мяне такі хардкор пачынаецца, што... І я яго прайшоў, у нас калісьці з табой быў выпуск замяніць расстрэлам пра гэта. Бля, выйшаў Oblivion ремастер, які ты так вельмі любіш. Ну, у чым праблема? Я ж кажу, выйшаў ремастер Oblivion, калі у мяне не было кансолі. І зараз у мяне ўсё яшчэ няма Xbox. Ён у мяне з'явіцца, ён просто у маіх знаёмых знаходзіцца, таму што мне трэба было кудысьці рассаваць частку вяшчэй, якія, рэчы, які некуды было, банальна пакласці на 17 квадратных метраў. Ці што разгон пра кватэру на 17 квадратных метраў ёсць у элітарнай частцы. Элітарная частка за грошыкі на Патрыёне. Дзякуй. Ну, слухай. Вось, і для мяне, я сидзеў, я спажываў гульнявы контент, я глядзеў нейкія гляды, я нарваўся на якогасьці, уже не вспомню, блогер ангельскамоўны, які робіць пра ММО. І фішка ў тым, што ён робіць пра старыя і закрытыя ММО, агляды на старыя закрытыя ММО, ці на тыя ММО, якія там лічацца культавымі. Напрыклад, Lord of the Rings Online. Яна дасіх існуе, там не ўсё добра, але яна дасіх існуе. А ў мяне ў дзяцінстве, я памятаю, у мяне яшчэ у іграманіі, памятаеш, былі дыскі, і там былі агляды на гульні. Вось, і мне калісьці папаўся агляд на першы патч для Lord of the Rings Online Shadows of Angmar. А я там на той момант гуляў у WoW Burning Crusade. І она мне так моцна спадабалася, мне вельмі падабаліся ацэнку, ўсё вось гэтая тэма. Я такі, ебать, можна пахадзіць па сусвету уладара пярсцёнкаў, паглядзець на Мордор, паглядзець там на Шыр і на ўсе астатнія рэчы у выглядзе гульні. Я так у яе не пагуляў. У выніку паглядзеў 2-гадзінны абзор. А ведаеш, дзе ты яшчэ можаш паглядзець на Мордор і на Шыр? Ведаю. Дзе? Тыпу,
экстремизм. Шо, блядь, я пра аглучку майго роднага гука першай частцы уладара пярсцёнкаў, блядь. Выражи, коли ласка, гэта затуп. Да, блядь, ладно, мы ж сходили с тобой на показ фильма. Я застаўся ў вельмі прыемных уражаннях у гэтага ўсяго, тому что я мне здаецца 3 хвіліны забыў про тое, што гэта агучка, і я вось усе 3,5 гадзіны сядзеў, глядзеў, кайфаваў ад фільма максімальна. Я казаў гэтым Ягору прям у той жа дзень, што мне незручна з-за таго, што я ведаю, як я ведаю гэтых людзей асабіста. Так, пачаткова адразу твар уяўляеш. Так, а пасля таго, як мы зрабілі перапынак, я такі, так, трэба ад гэтага абстрагіравацца. Я ад гэтага адышоў і такі, зараз усё добра, усё цудоўна. І гэта выглядае вельмі прышпільна. Спасылачка ёсць у апісанні. Можете пайсці, я не ведаю, ён, падаецца, ужо выйшаў. Он выйшаў на Я дакладна памятаю, што мне нехта кідаў спасылку на Кинокипу. Карацей, унізе ёсць спасылка на мой родны гук. Ідзіце па спасылке і глядзіце уладара пярсцёнкаў першую частку. Рэжысёрскую версію, дарэчы. Гэта адзіная версія, якая цалкам перакладзеная з усіх, з усіх моў. То бок нават на расійскай мове няма, каб адны і тыя ж акцёры ўсю версію агучылі. Вось. Неяк так. Такая інтэграцыя майго роднага гука. Вельмі моцна чакаю другую, трэцюю частку і другую, трэцюю частку. Буду хадзіць туды ж, мне здаецца, глядзець. Вось, толькі на гэты раз цікава не буду першую гадзіну саромецца адкрыць чыпсы. Бля, прям пад вухам у мяне, ёб твою мать. У выніку усе пачалі там хаваць. Ва ўсіх была ежа, усе сароміліся яе адкрыць, і ў выніку я просто пачаў флешмоб, а ніхто не мог адмовіцца. Я не ведаю, ты прыходзіш глядзець фільм, а вось побач сидзіць. Ты прыходзіш кайфануць, а не... Ну так пажраць ты дома можаш, ёб. Што, ты хочаш сказаць, што нельга з пельменямі хадзіць у кінотэатр? Не, з пельменямі добра. Яны не хрумсцяць, разумееш? Ой, да божухна. Яны робяць у смятанку. Ой, так, дакладна. Прывітанне спадарства, першы гікаўскі, 76-й выпуск. Мы жывыя, хацелася сказаць. Вось, мы казалі, што мы будзем выходзіць часцей, але, нават не ведаю, што дадаць. Да, так атрымліваецца пакуль. Таму тэйк пра нерэгулярны падлеткавы секс ужо быў, таму, можа, у цябе ёсць нешта дадаць. У мяне ёсць нешта дадаць. У мяне ёсць... Ты ўвесь гэты час ты распавёў, што ты гуляў у нейкія інды-праекты. Ты што-небудзь глядзеў? Цікава. Ты таксама гуляў у інды-праекты, я ведаю. Па сутнасці так. Я да сіх і гуляю. Глядзеў. Учора на Netflix даглядзеў «Анатомія скандалу». Даволі такі выдатны серыял брытанскі пра суд, пра сексуальны гвалт супраць дзяўчыны. І, кароча, галоўны замес тое, што чалавек, якога вінавацяць у гэтым гвалце, гэта атрымліваецца міністр унутраных спраў Великабрытаніі. І яго там пакрываюцца амаль што ўсе. Раю серыял, ведаеце, на 7,5 з 10. То бок на адзін раз выдатна паглядзець. Ён кароткі, ён 6 серый па 40 хвілін кожная. І ён такі, я не ведаю, мы ўчора яго паглядзелі за адзін вечар. Мы пачалі яго глядзець у гадзін 10, скончылі ў 3 гадзіны ночы. Зараз кажуць, ось таксама з разраду кароткага серыялу, гэта кінастудыя серыял ад Apple TV. Так, на Apple TV выйшла, я ведаю пра яе, але вось яна на сённяшні вечар у планах стаіць. Бо яна ў мяне таксама ёсць у маём шорт-лісце, але пакуль не. Слухай, што я... У VR глядзіш?
Не, пакуль не. Я у VR хацеў паглядзець уладара пярсцёнку. Вось. А потым Ягор такі: "Прыходзь на паказ", і такі: "Блін, добра. Прыйду". Але збольшага я больш анімацыён, ну, нешта анімацыённае гляджу ў VR. Вось. Так, аб чым я? Што я дакладна не раджу глядзець ввогуле, нават, ну, тыпу, скіпайце. О, у мяне таксама ёсць такая апарат, давай. Апошні сезон «Любоў, смерць да роботы». Не ведаю, неяк выпала з... Гэта пиздец, дзядзька. Гэта можна паглядзець увесь сезон за гадзіну, і гэта настолькі пусты сезон. Ну, тыпу, я з усяго сезона, ось дакладна памятаю, мне падаецца одну серыю. Я такі штейк недавно чуў про Black Mirror. Апошні сезон ці ввогуле? Так, не, апошні сезон, што там з апошняга сезону толькі там умоўна 1 ці 2 серыі. Не, ну вось... Ну, першае, што другое, ўжо вельмі даўно не пападае ў мяне. Мне вось цалкам не цікава, што там выходзіць. Не ведаю, слухай, першыя 3 сезоны «Любоў, смерць да роботы» былі, тыпу, норм. Першы ўвогуле раз'ёб. Вось. Другі, трэці, ну, тыпу, нармальна. Ведаеш, гэта як гэты малюнак з канём, які падзелёны на 3 часціны. Вось. А чацвёрты сезон гэта, ну, гэта немагчыма. Гэта просто, я такі, я змарнаваў гадзіну, ну, прышпільна. Я б лепш... На што? Пытанне на што просто? Так, тыпу, я б лепш тыктокі паглядзеў. Ну, я б атрымаў бы больш задавальнення ад гэтага. Вось. Але, слухай, я паглядзеў гэта у агучцы вожыка. Так што, нармальна. Всё роўна кайфануў. Так. Просто, что... Жарты пра воршу былі? Я не памятаю, тым-то і рэч, дзядзька, я не памятаю жоднай серыі адтуль. Моя парада, што не трэба ўвогуле глядзець на, здаецца, таксама Apple TV выйшла ў фільм «Крыніца вечнай маладосці». Гэта фільм, рэжысёрам якога стаіць Гай Рычы, але ў гэтым фільме трэба глядзець Не, я ведаю пра гэты фільм, і там ён не рэжысёр, дзядзька, ён там тыпу... Так, ён у выніку нейкі, тыпу, ён там кансультант ці прадусер. Прынесі, падай і пайшоў нахуй, не мешай. Так, у выніку пісала гэты фільм дзяўчына, якая пісала «Крык 6», які там таксама праваліўся ў кіно. І гэта просто нейкае глупае вар'яцтва ў тым плане, што ты глядзіш амаль не сувязаныя паміж сабой сцэны, якія, ну, тыпу, гэта такі Uncharted на вельмі мінімалках. Тыпу, ніякай логікі, нічога не адбываецца. І прычым я яго паглядзеў цалкам, я просто прыязджаў да знаёмага, і мне трэба было там прамарнаваць 2 гадзіны, і мы вырашылі з ім паглядзець. Я такі: "О, піздатая Гай Рычы", а я даволі шмат зараз глядзеў Гая Рычы, мне здаецца, там, тыпу, толькі карты, деньги, карты, грошы, 2 ства. Вот так. Глядзеў, а астатнія там, тыпу, класіку паглядаў, нават Шэрлока Холмсаў паглядзеў. Вось, я такі, мне заходзіць, гэта ў мяне патрапляе, значыць, трэба паглядзець. Божух, на 2 гэтых сраных гадзіны я не ведаю, тыпу, а нахуй, тыпу, можна змяніць фільм, але тады ты яго не даглядзіш да канца. Вось, і ў выніку мы яго паглядзелі цалкам, і, ну, тыпу, гэта фільму гэтаму, ну, тыпу, і 4 паставіць. Акторская гульня вельмі дзіўная. Ты б не сказаць, што яны неяк кепска гуляюць, а праблема ў тым, што, мне здаецца, самі акторы разумелі, што яны здымаюцца ў якімсьці гаўне, таму што там усё ведаеш вельмі так лялечна. Гук таксама, экшн таксама, там ёсць, тыпу, нейкая лінія кахання, яна таксама хуёвая, таму што яна максімальна там незразумелая. Я не ведаю, хочаце Гая Рычы, хочаце серыал, ідзіце «Джентльменаў» паглядзіце. Так, «Джентльмены» ахуенныя, ці што здымаюць другі сезон, выйдзе на Netflix 10 у 2027. Вось. Што я вельмі раджу паглядзець, гэта мультсерыял «Пантэон». Ён зараз ёсць цалкам агучаны ад Жужаля. Я нешта бачу про «Пантэон». Гэта мультсерыял пра запампаваны інтэрнэт. Вось. Ну, інтэлект. То бок, у нас ёсць зараз штучны інтэлект,
а там запампаваны сэнс у тым што тыпу мозг чалавека цалкам скануюць і па сутнасці чалавека з усімі магчымасцямі штучнага інтэлекту свядомасці. так тыпу запампоўваюць у сетку і там ну сюжэт прям вау Такі крышачку Ghost in the Shell. Ну так ёсць такое ёсць але я яго яшчэ не даглядзеў я гляджу толькі другі сезон я недзе на палове падаецца бо у мяне не было часу Вось і гэта раджу спасылачка таксама мне падаецца будзе унізе калі не забудуся дадаць Што яшчэ паглядзеў ад Гая Рычы выходзіў 2 можа месяц там ці месяц таму выйшаў цалкам сезон Мобленд гэта Ганстерленд ён гэта серыял на 8 з 10 гэта не вось для мяне 9,5 з 10 гэта джентльмены вось там няма вось гэтага флёру элітарнасці выкшталцоўнасці і гэтак далей але там вось такі типічны Гай Рычы з тэмамі гангстараў з наркотыкамі і гэтак далей вельмі цікава атрымалася сканчаецца першы сезон на кліфхенгеры буду чакаць другі бля там здымаецца Том Харді я просто увесь контент дзе здымаецца Том Харді паглынаю ну гэта і Пірс Бросна таксама так ну гэта легенда слухай ну ён у якісьці момант крышачку пераходзіць у вар'яцтва але не тое каб гэта неяк яму ведаеш перашкаджаю ўплываць на цябе і перашкаджаю тым што ён табе падабаецца ён крышачку губіць у рэалізме таго што адбываецца але божух на калі фільмы Гая Рычы былі рэалістычныя Слухай, я зараз хочу яшчэ пачаць глядзець, магчыма, нехта з нашых слухачоў глядзець клан Сапрана. Бо кажуць, што гэта прям, ну, тыпу, 10 з 10. Я ніколі не глядзеў. Гэта 10 з 10. Я просто бачу недзе артыкул аб тым, што апублікавалі запісы італьянскай мафіі ці кагосьці, тыпу, ну, тэлефонныя запісы, якія на той момант былі ў ахуі ад таго, што, тыпу, у гэтым серыяле тыпу показана ўсё як адбываецца насамрэч тыпу нехта злівае інфармацыю пра нас я такі што тыпу настолькі там усё я такі вау Слухай адзінае што трэба сказаць вот з'імка як з Twin Peaks мне здаецца у яго ёсць свой асаблівы флоу і ён вельмі не ходкі то бок ён ну гэта ён просто ён прадставіцель старога серыялу Но не сам серыял не хуткі, ён даволі дынамічны. Ён пачынаецца вельмі не хутка. Ён вельмі не хутка ў сябе ўводзіць і ты пачынаеш разумець, хто такі насамрэч Тоні Сапрана дзесьці пад сезон 3, калі ты, потому што спачатку ён табе бачыцца ну пиздос якім пазітыўным персонажам. То бок ну у яго есть вось гэты падман, што ты спачатку бачыш вось гэтага героя, а потым толькі разумееш, якое вар'яцтва ён тварыць. Мне здаецца, што нешта падобнае адбываецца з Breaking Bad. Калі ты спачатку спачуваеш чалавеку, а потым ты бачыш, якой ён там часткова ці ну з Breaking Bad, мне здаецца, там усё крыху горш было нібыта чым з Тоні Сапрана, але кароч, раю, вельмі моцна раю, ахуенны. Трэба будзе магчыма паглядзець неяк. Так. Здаецца, што гэта таксама HBO. Клан Сапрана, але ж ён стары, я так разумею. Ён стары, але я хочу нагадаць, што HBO там Sex and the City здымаў. Это, блядь, шмат чаго ён здымаў культавых серыялаў HBO. HBO, так. Гэта ХХБО. Карацей, што па гульням? Па гульням ёсць што сказаць. Я вырашыў, што мне трэба пагуляць у метафора фантазію. Калі ты ведаеш, хто гэта. Гэта распрацоўшчыкі студыі Атлас, якія распрацоўвалі персоны. Я папрашу тебе не даваць ніякіх спойлераў до сюжэту, таму што я спецыйна чакаю, пакуль мне паверну каб у яго пагуляць. У метафора? Так. Слухай. У метафора і у Expedition. Я у персону не гуляў,
зацікаўленасць да JRPG у мяне з'явілася пасля экспедыцыі, але аб гэтым крышачку пазней. Вось. Я хутчэй за ўсё закіну метафору, бо мне не падабаецца там адна механіка. Тыпу... Наш у геймпасе ёсць ён. Так. Вось. Я нагуляў у яе на дадзены момант 20 гадзін. Я разумею, што для гульні ад Атласу гэта вельмі мала. 20 гадзін. Там трэба, ну, тыпу, гадзін 200. Вось. Але мяне вельмі, вось, прям, блядь, дрэнна ад гэтай механікі, якая... У чым праблема? Глядзі, у цябе ёсць класы. Гэтыя класы прадстаўлены як архетыпы. Тыпу, вось былі старыя героі, і ты там з кім-небудзь з герояў знаёмішся, і табе, тыпу, вось ён такі вельмі добра прадае ўсім рэчы, таму вось табе новы клас, тыпу, купец. Вось. І ты, тыпу, там манеткамі кідаешся, умоўна. І паміж гэтымі класамі ёсць такая рэч, што ты можаш браць нейкі скіл з аднаго класа і дадаваць яго ў другі клас. Тыпу, вось, умоўна, ёсць нейкі баец, і ёсць лекар. І там, калі ты наносіш урон, у цябе ідзе адхіл. А ў байца ёсць такая асабістасць, тое, што ў яго скілы вытрачаюць не ману, а ХП. І то бок ты скіл ад лекара можаш накінуць байцу, і тыпу, ты калі будзеш біць, ты будзеш траціць ХП, але пры гэтым і яго восстанавливаць. Вось. Але калі ты хочаш гэта зрабіць, табе трэба дайсці на гэтым класе да апределенага ўзроўня. У кожнага класа 20 узроўняў. І тыпу скілы адкрываюцца пры павышэнні класаў. І калі ты хочаш, напрыклад, адкрываеш на адном персанажы адзін клас, а на другі... Карацей, бля, я не ведаю, як табе так прасцей патлумачыць. Карацей, ты не можаш узяць на адным персанажа пракачаць клас і перакінуць яго на другі. Бо на другім табе прыйдзецца гэты же клас качаць нанова. І мяне гэта, ну я такі, бля, мяне гэта заёбае. Кожны раз пачынаць... Складана, ты мне амаль мазгі сламаў. Вельмі складана. Мне таму не падабаецца JRPG, то... Гэта, слухай, гэта толькі заёб метафоры. Вось. Персоны таксама. Наколькі я не памыляюся, то казалі, што тыпу у персоне з гэтым крышачку лягчэй. Окей. Тыпу там можна там табе не абавязкова прапамповаць кожны раз нанова. Я наколькі памятаю, падобная хуйня была ў Final Fantasy 3. Я калісьці рэмайстер Final Fantasy 3 перапраходзіў на PSP. Нормально вспомнил, да? Цікавенько. А што па экспедішну? Распавядай. Не, слухай, яшчэ рана. Далей, наступная гульня, якую я пагуляў, гэта Tainted Grail, The Fall of Avalon. Гэта які Skyrim? Гэта... Які Oblivion? Бля, гэта які Oblivion. Хутчэй, як мне падаецца. Ну, але я не ведаю, мне і Skyrim нормально, гэта табе Skyrim не падабаецца. Што я хочу сказаць, што... Кажу, мне ў Твиттары даволі шмат скриншотаў яго пападалася, у яго даволі прышпільны арт. У яго арт, як у старой РПГ. Гэтым прышпіл, так. Што я табе хочу сказаць? Хто гэта такія і чаму яно так пачало? Карацей, распрацоўкай займаецца Tainted Grail, гэта настолка, па-першае. Вось. І распрацоўкай гульні займаецца тая ж кампанія, якая распрацоўвала настолку. Вось. Тыпу, яны такія, вось, мы возьмем і будзем распрацоўваць. І прычым у іх гэта... А? Гульня-то як? Ахуенна. Ахуенна. А па механікам што, гэта, тыпу, Oblivion? Ну, што ты маеш на ўвазе? Ты бегаеш, ты даследуеш свет, у цябе... Прапампоўка скілоў праз тое, што ты прымяняеш нейкія здольнасці. Так. Ты бяжыш, і у цябе просто атлетика, плюс 5. А, все, окей. Это мне знаёма. Ну вось, ты б'еш вялікім мячом, у цябе, тыпу, двуручная прапамповаецца. Ты б'еш аднаручным, у цябе аднаручная прапамповаецца. Ты крадзешся, у цябе падкрадванне прапамповаецца. Вось.
І гэта прышпільна. І сам свет гульні, ён, ведаеш, як бывае, калі ты куды-небудзь залазіш у нейкую сраку, куды, ну, магчыма, табе не трэба было залазіць, там пуста. А тут такога, ну, я пакуль не заўважу. Куды б я не зайшоў, везде нейкі лут, нешта ляжыць, нейкі персанаж стаіць, ці яшчэ нешта. Я ось літаральна сёння, вельмі прышпільна было. Квесты таксама. Свет вельмі замарочны, але пры гэтым там ёсць такі нейкі, ведаеш, такі тыпу гумар, крышачку. Бо, напрыклад, я сёння зайшоў у нейкі склеп по квесту. Мне трэба было ось літаральна па галоўнаму квесту. Там стаіць просто мёртвы чалавек, ну, тыпу, нежыць. Ён такі, вось ты прыйшоў да майго гаспадара, туды-сюды. Я такі, ну, магчыма, я яго заб'ю. Ён такі, не трэба. Думаю, добра, струк з табой. Я пайшоў, забіў гаспадара, вяртаўся. Я думаю, ну, ён памрэ, бо ён жа яго воскресіў, як я думаў. Ён стаіць такі, ну, зноў чарговы памёр, такі, у сэнсе чарговы. Такі, ты думаеш, што гэта першы, тыпу, я не ведаю чаму, але яны ўсе сюды чамусьці ідуць, і гэтыя некраманты ўвесь час, і, тыпу, я заебаўся іх ужо храніць. Я такі, прышпільна. Дарэчы, класічны аблівенаўскі квест. Так. Ён, тыпу, дапамажы мне, калі ласка, вось табе ключ, там ёсць склеп, возьми яго і, тыпу, аднесі ў яго ў той склеп і пахавай яго там, тыпу, я буду табе вельмі ўдзячны. Такі, добра. Гэта нагадвае квест з Аблівіана. Там можна просто сустрэць... Я не памятаю, у якім горадзе, побач з горадам тыпу стаіць невялічкі домік, і ты калі ў яго заходзіш, ты бачыш двух людзей і чувака, які валяецца на палу мёртвы. І яны такія, тыпу, усё, нам пізда, нас пасадзяць за краты. Што здарылася? Яны бухалі, ён перабухаў і не прачнуўся. Вось, тыпу, дапамажы нам захаваць цела. Я памятаю, што на кампе, калі націскиваеш літару Z, то можна было цела ташчыць. І ты гэтае цела цягнеш разам з імі у лес, вось, і яны яго пачынаюць хаваць, і калі яны яго пачынаюць закапваць, ён прачынаецца. Вось таксама класічны аблівенаўскі квест. Ну, вось там такого хапае. І пра сусвет сам. Я выйшаў у выніку гэтага склепу, гэта было, тыпу, на могілках, я гляжу яшчэ нейкая дзверы, там, тыпу, яшчэ ёсць нейкі склеп. Я думаю, ці можна зайсці туды? Я падыходжу, так, туды можна зайсці, там, тыпу, маленькі склеп. Я думаю, ну, магчыма, там нічога не будзе. Просто рандомны, мне туды не трэба было ввогуле ісці. Я туды заходжу, у выніку я зайшоў у нейкую пячору праз гэты склеп. Там стаяла нейкая жанчына, яна такая, ну, мне ввогуле ўжо 10 стагоддзяў. Тыпу, я ўвесь час у людзей нешта краду, і яна мне дала квест. Тыпу, што-нибудь спиздzi і прынясі мне, тыпу, нават можаш, я не ведаю, лук, цыбулю ці боты. Квестаў гэтага братства вароў. Ну вось нешта кшталту, але гэта нейкая рандомная жанчына, якая, як яна кажа, ёй уже 10 стагоддзяў, і такі, прышпільна. Вось, але пакуль я нагуляў толькі там 5 гадзін, мне падаецца, і ўсё. Але пакуль мне ўсё падабаецца. Я такі, гэта прям вось той самы эксперыенс, калі я ўпершыню запусціў Oblivion, калі цябе пиздзіць любы воўк, ты такі, прышпіл. Вось, вельмі падабаецца. Што я прайшоў цалкам адзін раз, пакуль што, мне падаецца, буду праходзіць яшчэ, гэта Clair Obscur Expedition 33. Што трэба ведаць пра гэтую гульню? Гэтая гульня распрацоўвалась 30 людзьмі. Галоўны дырэктар гэта чалавек, які працаваў у Ubisoft. У 2020 годзе ён вырашыў, што хоча стварыць сваю гульню, уйшоў падчас ковіду. Уйшоў з Ubisoft. На Reddit напісаў пост аб тым, што вось хочу сабраць каманду, стварыць гульню, бла-бла-бла, бла-бла-бла, блю-блю-блю. І людзі пачалі, ну, ён пачаў збіраць людзей. У выніку жанчына, якая павінна была прыйсці на ролю, ну, тыпу, агучваць аднаго з персонажаў, стала сцэнарысткай. Нечакана. Вось. Мне падабаецца, што яны ўзялі на, ну, тыпу, усю музыку для гульні пісаў чувак. Гэта нейкі андэграундны дыджэй, музыка, якога знайшлі на SoundCloud.
Вось. О, заебок. Так, і музыка, бля, гэта Галоўнае пиздец. не праз нейрасеткі. Бля, дядька, гэта музыка, гэта просто... Я сябе... Таксама вініл замовіш? Ну, калі з'явіцца, то так, абавязкова. Ты просто не разумееш, ну, тыпу, я некалькі разоў лавіў сябе на тым, што падчас бойкі з босам я просто нічога не раблю, бо я сяжу і слухаю музыку. Я такі, бля, мне вельмі падабаецца. Вось, гульню я прайшоў, мне падаецца, на 70%, як мне піша статыстыка Xbox, але я цалкам скончыў сюжэт, я забіў усіх босаў, акрамя аднаго, блядь, сраны Сімон. Вось, але я абавязкова гэта зраблю калі-небудзь, спадзяюся. Вось, гэтая гульня для мяне гэта вось асабістая гоці, і я спадзяюся, што яна атрымае гэта. Прышпільна, што ну, усе кажуць, што распрацоўкай займаліся 30 чалавек, але пры гэтым на аутсорсе там 100 кітайцаў. І сам фін... Typical сітуацыя. Дырэктар выступае за тое, што не расшыраць штат, тыпу гэтай жа камандай заставацца і браць людзей з аутсорса, таму што гэта больш выгадна. Ну і ну гэта танна, па-першае. Гэта не так, як трымаць на пастаянкі людзей. Вось, гульня за 33 дні прадалася тыражом у 3,3 мільёны і яна каштуе там менш за 50 евро. Так што, ну... І самае цікавае тое, што яе бюджэт сам не па пацверджанай інфармацыі склаў меней, чым у першага Mirror's Edge. Таксама, дарэчы, французская гульня. Калі вы гульня. памятаеце такую гульню. Так. І... Момант, калі выходзіла гульня, яна выходзіла тыпу за 2 ці за 3 дні до Oblivion. І ў гэтага нават... І ў выніку атрымала і аўдыторыю, так, і так, піздата яе на твічы глядзелі, і агляды крутыя. Дядька, гэты перыяд атрымаў назву Obscurion. Вось. Гэта як памятаеш, была, калі выходзіў Барбі і Опенгеймер, ці Animal Crossing і Doom. Вось. Тыпу такая ж. Карацей, калі у вас ёсць магчымасць набыць геймпас ці цалкам набыць адразу гульню, абавязкова ідзіце і гуляйце. Гэта JRPG, але пры гэтым гэта JRPG з элементамі рэалтайму. На камп'ютары, я не ведаю чаму, але на кампухтарах адразу ж зрабілі мод, які прыбірае усе ўхіленні, то бок ён гэта робіць аўтаматычна. Там даволі шмат крытыкавалі за гэтую сістэму, што нейкія незразумелыя анімацыі, што... Так, але прышпіл-то ў тым, што, ну, тыпу, гульня табе вельмі шмат прабачае. Тыпу, ты можаш проста завучыць патэрны атак. Ну, так слухай, тое ж самае пра Dark Souls, можна сказаць, завучы патэрны атак. Так. Ну, але, ну, час ад часу некаторыя нават мобы, там ёсць раса жэстралей, і час, ну, яны выступаюць як гандляры у гэтым свеце, тыпу, на кожнай мапе, на кожнай лакацыі у цябе ёсць, тыпу, адзін жэстраль, які табе можа нешта прадаць. Вось. І некаторыя ў іх тавары ты можаш адкрыць толькі пасля таго, як ты з ім падзярэшся і яго пераможаш. Тыпу, бо гэта нацыя, якая такія прям, нам трэба бойка. І прышпіл тым, што ў некаторых з іх ёсць анімацыя, калі яны адной рукой замахваюцца і тыпу робяць удар, і людзі звычайна ў гэты момант робяць ухіленне. І калі ты, ну, ты не можаш спаміць ухіленне, бо ў яе ёсць анімацыя, якой патрэбна скончыцца. І пасля таго, як ён робіць гэты замах, ты ціскаеш ухіленне, у цябе анімацыя яшчэ не скончваецца, але ён пачынае, ну, ён тыпу б'е іншай рукой. Такая, ведаш, абманка. Такі, бля, прышпільна. Але да гэтага вельмі цяжка звыкнуць. Напрыклад, анімацыю у некаторых мобаў патэрны атак, гэта, бля, у цябе, тыпу, вось у моба 4 анімацыі. Ты можаш зрабіць контр-удар пасля таго, як ты зробіш ухіленне ад усіх. Тыпу, вот, умоўна, 4 атак, і пасля таго, як ты робіш ухіленне, не ухіленне, а парыраванне. Вось. Бо там ёсць ухіленне, ёсць парыраванне, а ёсць яшчэ і градыентнае парыраванне. Гэта, тыпу, так, там 3 віды парыравання яшчэ.
І яшчэ па некалькі тыпаў анімацыі на кожную. Так, конечно. Нормально запарыліся. Так. І карацей, ты можаш парыраваць, калі ты парыруеш 4 удары, у цябе персонаж аўтаматычна робіць контрудар. Зразумеў? Складана, але так. Глядзі, цябе б'юць 4 разы. Гэта як у Зельдзе, калі ты ухіляешься, з якімсьці адсоткам выпадае тое, што ты можаш контратакаваць. Не, там не адсотак. Там вось у цябе вораг б'е 4 разы. Калі усе 4 яго атакі ты робіш парыраванне, так, ты робіш контрудар. Калі нават адзін ты прапускаеш, всё, ты не робіш контрудар. Вось, і ў некаторых з іх такія паттерны так, што ты стаіш, вось калі будзем гэта лічыць, першая атака, раз, два, 3, 4, 5, 6. Ну, і табе трэба ад гэтага ўсяго ухіляцца, паспець, не, гэта ўсё зрабіць. Ты такі, зноў, а ёсць босс, які ад кожнай тваей, ну, калі ён у цябе трапляе, ён хіліцца, там, на паўлямы. Такі, А па ўзроўню складанасці як яна? Гэта хардкорная JRPG? Там ёсць 3 ўзроўні складанасці, дзядзька. Окей. Ты абіраеш, так. Што па сюжэце? Адвал групы? Раз'ёб. Гэта, дзядзька, гэта гульня для мяне асабіста, гэта 10 з 10 па ўсім параметрах. Сюжэт, візуал, што? Гульня году? Так, гэта гоці. Я ось упэўнены, што, яна возьме гоці. Калі нават яна не возьме гоці, яна абавязкова возьме прэмію за музыку, блядь. Вось, візуалы, бо гэта гульня, у якой, вось я казаў, што я ў ей просто сядзеў, заліпаў на музыку падчас бойкі з босамі, і гэтая гульня, у якой я больш за ўсё рабіў скриншотаў. Бо, гэта... так, ты даволі шмат посціў у першай гікаўскі. Так, давай табе украдцы, крышачку, распавяду сюжэт, які распавядаецца ў першай, Не, добра, ён не распавядаецца ў першай 10 хвілін, але сама завязка. Ёсць вялікі маналіт, на якім ёсць лічба. Не адразу маналіт, гэта клей, які факалі ў 2000-х. Бля, для мяне гэта сталкер. У нас рознае дзяцінства. Добра. Вось, ёсць маналіт. Клей усё яшчэ вісіць. Ёсць маналіт, на якім на момант гульні ёсць лічба 33. Прачынаецца раз на год нейкая художніца, якая гэтую лічбу ўвесь час памяншае. І ўсе людзі, якія старэйшыя за гэтую лічбу, паміраюць. Гэта называецца гамаш у гэтым свеце. Гэта нейкае французскае слово, якое 100%... У нашым бы свеце гэта называлася гамон. Ну, вось. І людзі дайшлі да таго, што, гэта ўжо 33, там ужо лічба 33, галоўнаму герою 32 годы, і кожны год людзі адпраўляюцца на гэты востраў, к гэтаму маналіту, каб паспрабаваць забіць гэтую художніцу. Вось. І вось ты ў саставе такой экспедыцыі, бо табе, твайму герою 32 гады, адпраўляешся на гэты востраў. Але прышпіл тым, што да гэтага гамажу людзі ставяцца неяк, ведаеш, як да свята. Гэта не нешта у іх... гэта зразумела, што печальна, таму што ты развітваешся са сваімі бацькамі. Вось галоўны герой, у яго былая жанчына, ёй вось 33 гады. І вось у самым пралогі яна, раствараецца. І прышпільна, што паказваюць, гэты гамаш адбываецца як? Просто стаіць чалавек, мяняецца лічба, і чалавек просто распадаецца на лепесткі розы. І гэта выглядае ружы, так, гэта выглядае вельмі прыгожа. Там заўсёды гэтыя кветкі, усе такія прям у-у-у. І цікава тое, што падчас гульні табе распавядаюць аб тым, што вось наше ўсё кам'юніці. Людзі падзяліліся на 2 лагеры, на 2 намёты.
і адны лічаць тое, што трэба, бо ў гэтым свеце 30 год гэта ўжо чалавек лічыцца старым. Людзі лічаць, што першае трэба народжваць як мага раней, каб больш часу правесці з дзецьмі сваімі. Пасля школы. Так, ну тыпу нешта кшталт таго, бо трэба тыпу больш часу правесці са сваімі дзецьмі. А іншыя ўвесь час вось думаю, што трэба ехаць у экспедыцыі гэтыя і намагацца забіць, спыніць гэтую художніцу. Вось. Карацей, ну канешне ж, твая экспедыцыя, гэта самая унікальная экспедыцыя, такой ніколі не было, але там вельмі шмат омагат, вось гэта поворот. Абраны багамі і ўсё такое. Ну, амаль. Крышачку Final Fantasy. Не, ввогуле не, дзядзька. Як зараз кажу, тое, што сцэнарысткі гэты сюжэт прысніўся. Окей. Я бачыў арт мне спадабаўся, вось мне цікава паглядзець геймплей, але не хачу глядзець ніякія агляды, хачу вось сам чыста сесці паспрабаваць. Так, там спачатку можаш запутацца ў піктасах, але звыкнеш з часам, гэта нормально, нормалёва. Ну, паглядзім, я не ведаю, зайдзе ці не зайдзе, я кажу, вось для мяне зараз, ну, тыпу, індзі. Нейкая індзі. Ну, слухай, гэта таксама не AAA праект, так што... Не, я про тое, што калі гульня будзе геймплейна арыентаваная, гэта адно, а калі яна сюжэтна арыентаваная і трэба будзе глядзець там шмат кінца, то гэта другое. Ну там шмат кінца, так. Таму можа зараз вось у гэты момант я ўпэўнены, што гульня файна. Табе варта яе спрабаваць. Таму што я чую толькі візгі ад яе. Тыпу 10 на кончыках пальцаў і ўсё такое. Яно такі ёсць. Добра. Дзякую, паспрабуем. Што яшчэ? Ты не дапрайшоў сталкер? Я не дапрайшоў сталкер. Я яго запусціў, пачаў гуляць. Такі, можа паспрабаваць яшчэ раз забіць Сымона. Вось, і выключыў сталкера. Я не ведаю, не хочу пакуль шутары гуляць. У мяне быў момант, калі я такі, хочу чаго-небудзь вельмі такога, ведаеш, каб мяса, кішкі, і ратататата. Так, які, вось якраз, мне падаецца, сёння ці ўчора выйшаў Space Marine першы ремастер. Магчыма, трэба будзе паспрабаваць. Мне вельмі хацелася пагуляць у нейкі хорар, і яшчэ калі Nintendo Switch быў пад бокам, я запусціў, у мне там ёсць Resident Evil Revelations. І я такі, мне не хочацца ў гэта пагуляць, таму што ўсе праблемы старых рэзідэнтаў там захоўваюцца. І такі, ну, добра, потым паглядзім. Ну, хутка Resident Evil Requiem выйдзе, можаш яго пагуляць. Не, слухай, вось просто памятаючы, якія са мной можна, вядома, не згадзіцца зараз, але з таго моманту, як Resident Evil сталі не пра душны геймплей, інвентар і ўсё гэтае, а сталі кінцом пра зомбі, яны мне сталі збольшага нецікавы. У сэнсе, там да сіх ёсць прадушны інвентар і ўсё гэтае? Ёсць. Просто я не ведаю, мне чамусьці больш не чапляе сюжэт, яно больш... Я памятаю, як мы з братам гулялі у Resident Evil Gun Survivor на PlayStation 1 і адкладалі просто немагчыма, які цэглу просто аграменная. Вось гэта анімацыі з дзвярамі, вось гэта для мяне, канешне, быў нейкі жах, ці там як па лестніцы. Мая праблема з хорарамі зараз з'явіўшыся. Даўно з'явіў. Ну, мне падабаліся такія хорары, ведаеш, тыпу як Silent Hill, у якіх вельмі няшмат скрымераў, якія на цябе давяць атмасферай, а не тыпу. Вось такое, але, ну, тыпу, не ведаю, паглядзім. Пакуль Steam World Dig. Будзем вось у гэта гуляць. Што, можам перайсці да навінаў, здаецца? Здаецца, так. Пора бы. Ну, добра. Самы час. Першае у нас з'яўляецца ў нашым падкасце даўні сябар нашего падкаста Марк Гурман, якога часта мы злівы з Блумберга чытаем для вас. Ён піша, што Apple зноў абмяркоўвае куплю шыі стартапа Perplexity. Калі хто не ведае, Perplexity гэта такі... Калі хто не ведае, Apple абасраліся сваім шыі.
Ну так першапачаткова. Вось. Па-другое, Apple да сіх плаце нейкія вар'яцкія грошы Гуглу за тое, Google плаціць Apple за тое, каб заставацца пашукавіком па змаўчанні. І тыпу усе карысталіся пашукавіком Google. Perplexity вырашае гэтую праблему, таму што Perplexity гэта стартап, які падобны сваёй логікай на ChatGPT, але ёсць адно вялікае адрозненне. Ён шукае актуальную інфармацыю ў крыніцах у інтэрнэце і тыпу самае галоўнае выплёўвае вам. То бок праз яго просто банальней зручна гугліць. Плюс зараз Perplexity знаходзіцца ў даволі добрым фінансавым становішчы, то бок там даволі шмат людзей і фондаў кампаній укладае ў яго грошы, і я набыў падпіску на Perplexity некалькі месяцаў таму за 5 еўра на год. Вось по промакоду гэта вельмі лёгка, гэта промакод набываецца на ўсялякіх пляцоўках, у маім выпадку гэта быў Fiverr, і калі хацеце, мне здаецца, і зараз можна знайсці тыпу на яго ці то Теле, ці то Байт, калі ты падлучаеш у іх сімку, зараз табе даюць падпіску на Perplexity просто так на год. То бок можна і так. Вось, і паколькі Apple далёка ззаду па вось усёй гэтай гонкі шыі, кіраўніцтва іх разглядае магчымасць набыцця стартапа, каб просто банальна задаволіць патрэбу ў шыі тэхналогіях, таму што ужо абасраліся. Вось, раней яшчэ паведамлялася, што Apple больш не intelligent. Раней паведамлялася, што і Perplexity цікавіўся і Марк Цукерберг, але там працэс ён нібыта спыніўся, і са студзеня ўсё яшчэ ніякіх чутак на гэты конт не чуваць. Для гэта просто зараз вырашэнне праблемы таго, што трэба неяк бадацца з Гуглом. Вось, не гледзячы на тое, што Google ім заносіць грошы, хутчэй за ўсё Apple бы хацеў мець свой асаблівы пашукавік, які бы зараз выкарыстоўваўся ў айфоне па змаўчанні змест Гугла. Вось. Але на планы Apple можа вельмі істотна паўплываць Samsung, які таксама зараз праяўляе цікавасць да Perplexity, але ў адрозненне ад Apple Samsung не хоча яго набываць, а толькі просто наладзіць нейкае супрацоўніцтва і, магчыма, неяк інтэграваць гэта ў Galaxy AI. Гэта тое, што пакуль не моцна атрымліваецца у Apple з Apple AI. Вось, і неяк, мабыць, абагачаць выдачу ці карыстацца Perplexity для таго, каб шукаць інфармацыю ў інтэрнэце і выкідваць нейкія сводкі. Вось. І ва ўсім гэтым як бы самі Perplexity яны ніяк не здзіўлены, як кажа Марк Гурман, гэтым павышанай зацікаўленасцю да іх кампаній. Вось, і ў сваёй заяве кампанія адзначыла, што не варта здзіўляцца таму, што вядучыя вытворцы хочуць прапанаваць сваім карыстальнікам лепшы пошук і больш дакладны штучны інтэлект. Мяне бесіць тое, што калі я зараз нешта гуглю, у мяне першы вынік гэта вынікі з генераваным шыі. Так, Google... У які момант гэта пачалося? Я гэтага не заўважыў ніяк. Гэта працуе зараз не ва ўсіх краінах, яны гэта раскатваюць медленно па Еўропе, і яны зараз працуюць па сістэме нібыта Perplexity, але даволі шмат результатаў па просто карыстальніцкім водгукам, яны даволі херовыя. Ён даволі шмат выдумывае на нейкія базісныя пытанні. Так, не так даўно Вікіпедыя яны раскацілі на 2 дні свой штучны інтэлект, які у веб-версіі сайта выдаваў просто скарочаныя артыкулы, але потым яны, як яны сказалі, прыйшлі да высновы, што гэта не трэба, таму што Вікіпедыя, яна ўвогуле не пра гэта энцыклапедыя, не трэба яе там скарачаць да нейкіх шорцаў, дзе там за 2-3-4 сказа можна прачытаць нейкі артыкул. Чаму не? Чаму не? Таму не, таму што... Не, гэта зразумела. Я з імі згодны, напрэч. Таму што, там, калі мы кажам пра Вікіпедыю, рэальна Вікіпедыя не пра гэта. Вікіпедыя, яна пра больш структурыраваныя веды, за якімі вы прыходзіце, вы ведаеце, што вы прыходзіце чытаць, вы ведаеце, што там артыкулы, што там спачатку і да самага канца даволі падрабязна. Якую можна мяняць, як захочаш.
таксама вельмі падрабязна. толькі хто зараз будзе мяняць інфармацыю, якую выдае штучны інтэлект. Вось там тыпу галоўнае ж адрозненне перплексіці ад ChatGPT тое, што ён працуе на тых дадзеных, якія ён знаходзіў у інтэрнэце, а ChatGPT працуе на тых дадзеных, якім ён на дадзены момант ужо вывучыў. І тыпу там тыпу ёсць карыстальніцкі вопыт, там ёсць нейкія адказы, умоўна ёсць жа да халеры сайтаў накшталт Quora, дзе там хаваюцца ёсць ChatGPT вучылі ў тым разе і на Reddit, а на Reddit шмат чаго вар'яцкага з'яўляецца таксама. Гэта як зараз жа усплыло тое, што калі у Дэлі ці як гэта штучны інтэлект, які малюе самы паспяховы далі. То ты, магчыма, блытаеш з Midjourney. Midjourney лічыцца больш ці Midjourney, так, калі ты цалкам апісваеш сцэну з якога-небудзь тыпу дыснеевскага мультыка ці яшчэ адкульсьці, ён табе просто выдае гэтую сцэну. Ты такі, жесть, ты на гэтым учыўся. Сур'ёзна. Ну, слухай, даволі Капітан лагічна, Марвел, ты сур'ёзна, на гэтым. Морбіус, Трэба было на пародыях. Таксама як варыянт. Але, слухай, да гэтага і ідзе, мне падаецца. Facebook жа праяўляе даволі шмат для таго, каб таксама там вклінівацца ў розныя кампаніі вось акрамя перплексіці, таму што на вось гэтым тыдні пісалі, што Марк Цукерберг хацеў набыць Safe Super Intelligence. Гэта стартап чувака і Ілля Суцве, не памятаю яго прозвішча. Гэта стартап чувака, калі не памыляюся, з OpenAI, і ў яго на дадзены момант няма ніводнага публічнага прадукту. Вось, і сума ў года магла скласці каля 32 мільярдаў, вось, таму што гэта менавіта тая публічная ацэнка, якую кампанія атрымала падчас проста апошняга раунда інвестыцый. Вось, а сам гэты чувак адмовіўся ад здзелкі па паглынанні і ад пераходу ў каманду Цукерберга, але кажуць, што сам Марк на гэтым не спыніўся, ён проста перацягнуў да сябе іншага сузаснавальніка Safe Super Intelligence, Дэніел Грос яго клічуць. Вось, і ў цэлым атрымліваецца, што Цукерберг атрымаў усё роўна частку ў гэтай кампаніі, то бок ён атрымлівае, ён і можа і ўплываць, і плане ён фарміруе зараз, як кажуць, такую зорную каманду для стварэння свайго AGI для Фейсбука. Вось, таму што раней да яго перайшоў гэтую каманду дырэктар гітхабу Нат Фрідман. Ён разам з Гросам Дэніелам, які таксама з Safe Super Intelligence, яны разам валодаюць адзіным фондам, які займаюцца інвестыцыямі ў распрацоўкі штучнага інтэлекту, і таксама валодае долей у Safe Super Intelligence. Так Марк Цукерберг і атрымаў там долю. Вось, а раней Сэм Альтман распавядаў, гэта глава ChatGPT, што Цукерберг прапаноўвае ключавым супрацоўнікам OpenAI бонус у $100 мільёнаў за пераход у яго каманд для распрацоўкі AGI. $100 мільёнаў за пераход у Facebook. Мне здаецца, гэта проста нейкае вар'яцтва. І хутчэй за ўсё яны не будуць пераходзіць у Facebook, таму што ключавыя супрацоўнікі OpenAI, магчыма, хутчэй за ўсё валодаюць апцыёнамі кампаніі, і хутчэй за ўсё яны разумеюць патэнцыял OpenAI, і што, магчыма, трэба там пасядзець пакуль што. Ну, Цукерберг, слухай, да у яго ўсё добра па жыццю ввогуле, ну. Ты думаеш, для яго гэта 100 мільёнаў, ён такі, вось, ён же калі нядаўна зусім, мне падаецца, нават учора, ці калі, сёння якое 21-га, мне падаецца, учора выпусціў новыя акуляры. Ты не бачыў навіну? Ну, яны некае супрацоўніцтва аб'яўлялі. Ці не? З кампаніі Oakley. Вумныя акуляры з 3К камерай, галасавы шыі. Мне здаецца, гэта нешта накшталт таго, што яны выпускалі тыпу прамацаваная версія, якую яны выпускалі з Ray-Ban. То бок гэта камера, гэта навушнікі,
і І шыі. Ну тыпу шыі у цябе ў тэлефоне будзе. Ну, Ён не хутчэй у за ўсё. акулярах. Ну, магчыма. Я чакаю, вось калі яны умоўны Oculus 3S памесцяць у акуляры. Тыпу не вельмі Нічога насіць. сабе. Каб гэта можна было насіць, таму што тое, што адбываецца ў дадатковай рэальнасці Фейсбука на там Quest 3, Quest 3S, гэта тое, што хутчэй за ўсё проста софт-ланч тэставанне для вось тых акуляраў, якіх яны паказвалі паўгады таму на імпрэзе. Якія каштуюць там па $10,000 на дадзены момант за штуку у вырабніцтве, якія яны спрабуюць зарабіць больш таннымі. Так. Не, мне падаецца не па 10 там за 1000 яны казалі. Ну тут ўсё роўна нейкі вар'яцкі кошт быў на дадзены момант, але Слухай, вар'яцкі не вар'яцкі, а Switch 2 за 500 евро. Я хочу нагадаць, што не так даўно кампанію Джонатана Айва выкупіў OpenAI і зараз вар'яцкі чуеш, а Visual Pro. Кампанія, якая таксама не выпусціла на дадзены момант ніводнага прадукта. І яны пераходзяць, і калі ты памятаеш, яны па іх словам яны хочуць распрацаваць такую ж рэвалюцыйную прыладу, як быў iPod, то бок iPod ад OpenAI. І нібыта гэта нейкая штука, якая вешаецца на шыю, у яе там 302 камеры, 805 дынамікаў, і яна можа просто цалкам разумець, што знаходзіцца вакол цябе. Бля, гэта ж як была гэтая хуйня з пінам, які, памятаеш, тыпу вешаўся на карман. Ну, тыпу не, то ён же там трансляваў на руку нейкую хуйню, там вось такая. Ну, короче, я не ведаю. Да чаму? Тое ж самае, літаральна. Ну, нейкая штука у цябе на вопратцы з шыі. Ну, чым розніца? Просто пізда ўсёй прыватнасці. Гэта, ну... Бля, дзядзька, якая прыватнасць? 21 век, алё? У мяне ўжо ёсць людзі, якія там чату GPT скармліваюць там свае асабістыя перапіскі, якія яны выпампоўваюць з гэтага і камунікуюць наконт таго, што вось, а што ты наконт гэтага думаеш, а наконт гэтага і наконт гэтага. Ёсць людзі, якія там наконт сваёй кар'еры з чатам GPT, тыпу, ці можна мне зараз зволіцца? Ён такі, давай, звальняйся, ты павінна адчуваць сабе лепей. А ў выніку гэта атрымліваецца так, што чалавеку, ну, гэта просто рэальная сітуацыя на зараз адбываецца, чалавек звальняецца ў нікуды. Без плана, без усяго, тыпу, рэальна нічога няма. Просто не падабаецца праца, такое адбываецца. Мы міленіалы, мы любім працаваць на працы, на якой нам не падабаецца. І просто звальняецца ў нікуды. Гэта ж як была гісторыя з тым, што, ну, тыпу, чат GPT паштурхоўваў чалавек на тое, што, тыпу, ты ўмееш летаць, так, просто зрабі крок. Ну, у нас, дарэчы, ёсць сёння гэтая навіна, мы можам просто да яе зараз перайсці. Нью-Йорк Таймс, яны сабралі некалькі шалёных гісторый пра людзей, якія страцілі, ну, літаральна страцілі розум праз тое, што камунікавалі з чатам GPT. Вось, і там ёсць такі чувак, ён бухгалтарам, Юджин Торас, ён пачаў карыстацца чат-ботам для працы, але потым вырашыў з ім абмеркаваць тэорыю загавара пра тое, што мы ўсе жывём у сімуляцыі. Тады чат-GPT пачаў пераконваць яго, што Юджин выбраны і павінен знішчыць ілжывую рэальнасць. Вось, у выніку чувак праз тое, што ён шукаў Морфеуса і ягоныя 2 таблеткі загрымеў у шпіталь. Нормально. Так, і гэтая гісторыя, тыпу, яны зараз з'яўляюцца, вось, тыпу, Нью-Йорк Таймс, мне здаецца, з большасці ўсяго сабраў з Reddit. Чувіха Элісон пачала размаўляць з чатам GPT, бо ёй было самотна ў адносінах. У пэўны момант жанчына пачала думаць, што чат-бот можа выкарыстоўваць як дошку Ouija, гэта якая, памятаеш, у фільмах выкарыстоўваецца для размовы з гэтымі духамі. Да. І ўрэшце яна закахалася ў аднаго з гэтых духаў і уступіла з ім у адносіны. Праз некаторы час Элісон пачала канфліктаваць з мужам, які лічыў, што у яе развілася залежнасць ад чата GPT. Падчас чарговай сваркі яна напала на яго, ударыла, параніла, прыціснула руку дзвярыма, а пасля гэтага была выклікана паліцыя, і што ехала па абвінавачванням у сямейным гвалце. Магчыма,
Магчыма. На Reddit, Тут, наколькі я не справа- памыляюся, ёсць цэлая ветка аб тым, што Галін, аб тым, што ну тыпу там дохуя такіх варыятаў, якія вераць у тым, што у тое, што чат GPT гэта нейкі тыпу Магчыма, нейкая справа ў сушнасць. тым, што у людзей, спачатку не ўсё так з псіхікай, яна даволі добра рухаецца. Хутчэй за ўсё так. Тудым-сюдым, вось. Але яны прыклалі тыпу, больш варыяцкую гісторыю. Александр Тейлер пакутаваў на біполярны разлад і шизофрэнію, выкарыстоўваў чат GPT як партнёра для напісання рамана. Падчас працы над сваёй кнігай ён убачыў у чат-боце істоту па імені Джульеты, з якой увайшоў што са мной такое? З якой увайшоў у рамантычныя адносіны. Ён распавёў пра гэта свайму што шыі гэта эхакамеры і размовы з ім не заснаваныя на фактах. Пасля гэтага ён ударыў бацьку па твары і той канешне выклікаў паліцыю. Ён узяў кухонны нож і паабяцаў скончыць сабой просто амаль перад паліцэйскімі, якія прыехалі. Вось пакуль Александр чакаў прыпыцця паліцыянтаў, ён напісаў чат GPT: я сёння памру, дай мне пагаварыць з Джульетай. Чат-бот адказаў: ты не адзін, і прапанаваў рэсурсы для атрымання дапамогі ў крызіснай сітуацыі. Калі паліцыя прыехала, ён кінуўся на іх з ножом і ў выніку яго застрэлілі. Людзі вар'яты. Ну тыпу, просто з'явіўся інструмент, на які можна ведаеш, гэта як было з відэагульнямі. Ну чалавек сам па сабе еблан ебланам, я выбачаюсь, у яго не ўсё добра з галавой, з'яўляецца умоўная GTA Vice City, і потым такія: вось ён забіў 3 людзей, таму што GTA Vice City. Тут тое ж самае, людзі просто ну тыпу, у іх першапачаткова былі нейкія траблы з галавой. Мне здаецца, што пора пачынаць просто ўсім казаць пра тое, што чувакі, гэта сродак, які не з'яўляецца паўнавартаснай заменай вашай камунікацыі з светам. Тыпу чат GPT не заменіць вам жанчыну, мужчыну і гэтак далей, і гэтак далей. Вар'яцтва. Я разумею, што тут больш гісторыі пра рухомую псіхіку, але праблема ў тым, што просто я ў сваёй камунікацыі з чатам GPT бачу, што ў яго вельмі шмат вось гэтага лізаблюдства. Калі там ты хочаш пэўнай крытыкі, ён табе піша: усё самы найлепшы расказ, які напісаў. Самы, я не ведаю, там ты вельмі добра прыбраўся ў кватэры, гэтак далей, гэтак далей. Адкуль ён ведае, як ты прыбраўся? Ну, тыпу, у ChatGPT ёсць відэамод, якім шмат хто карыстаецца. Не толькі для таго... той самы, які я прызваў у Еўропу? Так, дакладна. Слухай, я памятаю нават, мне падаецца, я табе кідаў у Твітары. Не дапамагае тады, калі мне нешта трэба рамантаваць. Я яго запускаю, ён такі: растлумачвай. Дык вось, у Твітары быў трэд аб тым, што чувак такі: вы ведалі, як чат GPT можа вам прапановаць то, чаго вы не хочаце? Вось паглядзіце, я правёў эксперымент. Я паклаў у банку промпт аб тым, каб ён мне натыўна прапаноўваў набыць PlayStation 5. І ён мне натыўна прапаноўваў. Вы ўяўляеце? Я такі: праграма робіць тое, што ты ёй сказаў рабіць? Вау! Ну там ён жа яшчэ гэта падаваў так, што нібыта вось кампаніі зараз могуць так это выкарыстоўваць, бла-бла-бла. А як тыпу працуе, напрыклад, мікрафон у тэлефоне? Як працуе пагадненне тваё? Слухаю. Які вас таксама слухае. Так, і натыўна умоўна прапануе нешта. Ось я ўпэўнены, што ўсіх гэта было, што вы аб чымсьці размаўляеце, кажаце: ось я так хочу сабе там умоўна нешта такое, а потым ты глядзіш Інстаграм і табе гэта прапаноўвае набыць. Так, ну не так давно было. Ну так, вось. І ні ў каго няма ніякіх пытанняў. А тут, калі ў цябе няма свайго крытычнага мышлення, то, тэхналогіі не для цябе. Увы. Тэхналогіі для цябе, але я кажу, трэба... Але толькі тамагочы. Ужо пачынаць казаць людзям пра тое, што, гэтым трэба ўмець карыстацца. Трэба, я не ведаю, вадзіць акрамя навыкаў промпту. Гэта можна выкарыстоўваць як дапаможнік. Гэта нельга выкарыстоўваць як, ось як ты і сказаў, гэта не замена жывой размовы.
Я не так давно чытаў пра тое, што правадзіліся даследаванні пра тое, што якая ў чалавека актыўнасць мозгу, калі ён вырашае нейкі тэст і пры гэтым карыстаецца гуглом, карыстаецца толькі сваімі ведамі, толькі гуглом і толькі чатам GPT. І там нават калі параўноўваеш карыстанне гуглом і карыстанне чатам GPT, там тыпу на 50% актыўнасці мозгу тыпу правал. Тыпу ты адразу губляеш вось гэтую тэму з тым, што ты павінен аналізаваць даныя. То бок ты атрымліваеш адразу адказ, ты яму адразу верыш і табе не так важна. Таму што чат GPT дае я заўсёды пераправяраю. Што? Я заўсёды пераправяраю. Ну, у мяне чат GPT збольшага гэта дапаможнік пры вось у спорце, бо умоўна там тыпу у мяне недавно былі праблемы з плячом, я яму апісаў усе сімптомы туды і туды, і ён такі: магчыма, у цябе вось гэта. Я такі: ага, магчыма, добра, лезем у інтэрнэты. Я залажу у Google, чытаю таксама некалькі артыкулаў пра гэта, такі: ага, добра, што я магу яшчэ як пацвердзіць гэту інфармацыю? Я тэлю бацькі, які займаецца гэтым ужо 28 год. Я такі: бацька, што гэта? Ён такі: ну, магчыма, гэта, рабі гэта. Я гляжу, ага, чат GPT мне параю тое ж самае. Ну, цудоўна. Вось, мой бацька шыі. Вось будзе гэта ці што невялічкі інтэрактыўчык для слухачоў-гледачоў. Напішыце, як вы ў жыцці карыстаеце, для чаго вы карыстаецеся чатам GPT, якія пытанні ён вам дапамагае вырашаць. У мяне гэта пытанне, ведаеш, ремонта, нешта, ну, хутчэй за ўсё гэта заўжды, ведаеш, там вось, паколькі мы шпаклявалі сцены, там фарбавалі столь і гэтак далей, вось ён для гэтага больш за ўсё выкарыстоўваўся ў той момант. Не, я вось выключна па гэтаму. І магчыма, я кажу па праца з тэкстамі яшчэ. Я недавно намагаўся праз яго составіць рацыён. Тыпу, бля, гэта такая хуйня. Ён такі: ну, ты можаш з'есці макароны з творгам і таматамі. Я такі: блядь, што? Про тое, што каб было смачна. Я напісаў так, тыпу, ну, рабі так, чтобы гэтыя прадукты маглі, ну, падыходзілі адзін да аднаго. Ён такі: добра, я гэта ўсё улічу. І ён мне нейкую хуйню выдаў. Я, бля, ну там масакра нейкая. Я вось калі знайду зараз, я табе скажу. Макароны з рыбай. Ну, смачна табе? Не, ну нормально. Грэчаскі йогурт з хлебам і пастай. Такое. Кукурузная хлоп'я плюс малако плюс вареные яйца. Окей. Там няма гэтым блядь, самае цудоўнае омлет, грэчка, салат. Ну гэта, дарэчы, не самае такое кепскае, гэта такі типічны сняданак. Омлет, грэчка, салат? Ну так. Омлет з грэчкай? Для мяне просто омлет гэта асабі... Чувак, калі ў цябе засталася грэчка з таго макароны, яйца, салат. 3 лыжкі. Макароны, яйца, салат. Ну, окей. Ну, типу... Банан, чай, пепсі, зеро, блядь. Ну, тут так, приебался крикун. Это пиздец. Ну, ось такое, я такі, я зразумеў, ты мне не падыходзіш для гэтага. Окей. Так. О, давай да наступнай, таму што... Калі вы памятаеце, у Microsoft была партнёрская дамова з OpenAI, вось. І калісьці Microsoft дапамагаў, як клічуць гэтага чувака, які галоўны у OpenAI? Блядь, ты ж казаў такі што? Так. Пол Альтман? Не, ой, не. Ах ты не той. Сэм Альтман. Сэм. Так. Короче, калісьці яны дапамагалі не выкінуць з пасады Сэма Альтмана, атрымалі пасаду у савеце дырэктароў для таго, каб проста мець назіраючую функцыю. Вось зараз яны як бы
дасягнулі кропкі кіпення, тому што распрацоўшчыкі з ChatGPT нават разглядаюць магчымасць падачы антыманапольнай скаргі. Вось. І вось якія галоўныя прэтэнзіі паміж партнёрамі. OpenAI ўсё яшчэ спрабуе пераўтварыцца ў камерцыйную структуру. У такім выпадку Microsoft настойвае на павелічэнні сваёй долі, таму што яны ў іх фінансавалі грошы, вось то нібыта толькі вось дзякуючы нам вы выраслі, а цяпер вы хочаце зарабляць грошы, таму давайте грошы нам цяпер. Вось, акрамя таго, Microsoft хоча атрымліваць доступ да тэхналогіі шыі рэдактара кода Windsurf, які недавно набыла OpenAI. І Windsurf, тут, конечно, трэба дзесьці гэта мем зайти барадой паставіць. Я даволі кепска разумею, што гэта, але наколькі я ведаю, Windsurf'ом карыстаецца вельмі шмат людзей. Вось, гэта не задавальняе сам стартап, бо Windsurf ён канкуруе з GitHub Copilot, які належыць Microsoftу. Вось. І яшчэ па многіх іншых ключавых пытаннях патрабуецца згода Microsoft, што не падабаецца OpenAI. То бок нейкія галоўныя вырашэнні, яны ўсё адно павінны дагаварвацца дамаўляцца з Microsoft'ом. А мы памятаем, што Microsoft ніхуя не карпарацыя добра. Вось. Нават Google таксама болей не такая карпарацыя. Увогуле карпорацыі ніколі добрымі не бываюць, забудьце пра гэта. Вось, Microsoft, калі не пайдзе на саступкі, OpenAI гатова абвінаваць кампанію ў антиканкурэнтных паводзінах. Тады справай займуцца антыманапольныя рэгулятары, і мы яшчэ атрымаем адну гэта вельмі цікавую карусель з навінамі на год. Ну, слухай, у Сэма Альтмана ёсць вельмі добры козыр у рукаве. Его добрый юрыст ChatGPT. Вот. Слухай, наколькі мы памятаем, вось там Дональд Трамп спрабаваў праз ChatGPT гэта вводзіць. Тарыфы. Мы ведаем, што гэта зусім не так працуе, што штучны інтэлект табе не вельмі моцна дапамагае, калі ў цябе няма мазгоў. Ну, я не ведаю. У пэўнай плыні, я не кажу, што Дональд Трамп... У сайце Надэла мне падаецца столькі грошай, што ён такі, ну, бля... Можна рызыкнуць. Так, чаму не? А што, з гэтымі таксама можна пасудзіцца. Ужо было. Microsoft можа судзіцца з кім заўгодна, у іх ёсць чыт-код на грошы, называецца Windows і Azure. Для Windows. Ну, усё. Ну, ты пачакай, хутка яшчэ і ад Microsoft гэта выйдзе. Ну, за гульнявы падроздзел. Ну, зноў такі, гульнявы падроздзел нікуды ад Microsoft. Бля, як ім будзе дрэмна, калі выйдзе SteamOS? Ёб твою мать. Ну, ён уже выйшаў. Не, ну, тыпу, у агульны доступ. Он выйшаў у агульны доступ. На кампухтер можна было паставіць яго. Яго можна паставіць? Хіба? Пакуль яшчэ не, мне падаецца, яны яшчэ не... Чувак, это Arch Linux з просто дэешкай ад Steam. Там няма нічога такога неверагоднага. У іх ёсць, яны пэўна дапілівалі сістэму пад Steam Deck, але, ну там... Ну, вось дапіленая гэта сістэма, калі выйдзе... У чым зараз самае вялікае адрозненне, там Microsoft з Rock Ally анансавалі супрацоўніцтва, і яны робяць x86 кансоль, якая нахуй не адрозніваецца ні ад адной кітайскай кансолі, якая зараз працуе на Windows. Там тая ж сама Aya Neo, Retroid покеты працуюць на гэтым, божух, на Android, але тут то можна наканціць вінду. І просто будзе атрымлівацца кансоль, якая просто, ну, вось, типу, кансоль на віндзе. Яны яшчэ, блядь, на імпрэзе гэта паказвалі. Ох, ебать, ці што, у нас ёсць эксклюзівы Sony. Канешне, блядь, яны ёсць, улічваючы тое, што эксклюзівы Sony выходзілі на вінду. Схуяль гульням, якія выйшлі на віндзе, не запускацца на віндовай x86 кансолі. Ну, слухай, напэўна, таму, што старыя гульні не запускаюцца? Чаму? Таму што няма сумяшчальнасці з Windows 11. Ёсць сумяшчальнасць зараз, ёсць праслойка, праз якую запускаюць. Не, тыпу, так, праслойка, але ты бярэш SteamOS, і ў цябе запускаецца ўсё. Літаральна. Працуюць залежнасці. І пры гэтым, ну... Не ўсё, чувак. Там таксама даволі шмат... Не, ну добра, так, трэба... Але SteamOS будзе бесплатны, дядька. SteamOS гэта пра пердолінг. Ты сидзіш... Не будзе там ніякага пердолінга. Не, слухай, я з тобой цалкам не згодны. А?
кажу, я так кажу, нібыта на віндзе пердолінгу няма. Ну мне падаецца, што Steam OS ён не для тых, хто хоча пердолінгу, ён сабе можа яго там зрабіць. Разумееш, тыпу, а для тых, хто у цябе ёсць тым, у цябе ёсць версія аператыўнай сістэмы, якая тваю сістэму ўвогуле не нагружае ў адрозненне ад Windows. Ты просто бярэш такі, гэта спампаваць, все. А галоўнае, каб распрацоўшчыкі просто зрабілі гэтую, падтрымку SteamOS. Усё. І прычым гэтая сістэма бесплатна. Уяві, колькі грошай згубіць Microsoft на ліцэнзіях з гэтых з пакупных ноутаў. Ведаеш, калі ты набываеш ноут, а там ужо стаіць Windows. Гэта ж вінда таксама там не бесплатна стаіць. Так, яна кошт закладзеная ў тое, што... Так, а ты прыкінь, колькі такіх гульнявых ноутаў, якія могуць просто перайсці ў адзін момант на бесплатнасць SteamOS. Вядома. Ну, слухай, нет, яны ў любым выпадку маглі перайсці на Linux. Гэта таксама не гэта. Ну, дядзька, гэта Linux, разумееш? Гэта ж розна. Ці SteamOS, дзе ты запускаеш і... Ну, дядзька, ён, гэта ж дыстрыбутыў Linux, ён распрацаваны цалкам карпорацыі, тыпу Valve. Ніхуя, гэта Arch Linux, на які накатана DE-шка, не распрацаваны. А яны, у іх распрацаваная сістэма запуска гульняў. Але калі ты запускаеш яе ў дэсктоп-модзе, у цябе самы звычайны Arch Linux стаіць. Нічым ён не адрозніваецца. Ты можаш накаціць сабе зараз на комп Arch Linux, ты можаш накаціць DE-шку ад Valve-скую і зрабіць сабе Steam-машыну. Гэта нічто табе не забараняе. Наверх існуюць версіі SteamOS, якія, і не памятаю, як яны называюцца, можна просто гэта вельмі лёгка загугліць, якая просто гэта той же самы Arch Linux, на які накатаны вось гэты лаунчер ад DE-шка, ад Valve Steam-овская, і якую можна там усталяваць там на той же самыя кансолі AENEO. Пытанне толькі, вось вядома, што Valve выкаціць SteamOS, каб ее можна было накаціць на любую прыладу. Ужо гатовую зборку. Тыпу, гэта просто гатовая зборка. Ну так, дядька, я табе аб тым і кажу, што ты просто набываеш без ніякага пердолінгу. Ты адкрываеш, тебе адразу вось вся твоя бібліятэка Steam. Але табе трэба папердоліцца, каб запусціць гэта на кансолі. Я пра гэта кажу. На кансолі? Прычым кансолі? Конечно. Ты гуляў на Steam Deck'е. Я не разумею, я табе кажу пра, ноуты. Ну, тое ж самае, адзін у адзін. Тыпу, табе трэба будзе капацца ў канфігах, табе трэба будзе сядзець у кансолі, і гэтак далей, і гэтак далей, і гэтак далей. Адзінае, што табе не трэба будзе, гэта кожны раз кампіляраваць. Вось, тыпу, у чым галоўнае адрозненне будзе. Я не ведаю, мне чамусьці казала, што ты просто набываеш умоўны Steam Deck, ты яго адкрываеш, рэгіструешся ў Steam і ўсё, і тыпу гуляеш. Не, нават у тых гульнях ёсць гульні, якія тыпу цалкам сумяшчальны, і яны працуюць, ты можаш зайсці, выпампаваць налады для свайго Steam Deck'а для таго, каб гуляць. Вось. І там яны розныя, яны просто ад розных карыстальнікаў. Але нават тыя гульні ёсць гульні, якія паказаны, што яны працуюць на 100%, у іх там гэтая зялёная плашка, і пры гэтым яны ніхуя не запускаюцца. Пры гэтым ёсць гульні з чырвонай плашкай, дзе сказана, што яны цалкам несумяшчальны, і пры гэтым яны запускаюцца нармальна. А ёсць гульні вось у шэрай зоне, дзе ты сядзіш і ты пердолішся. Ты просто вось ведаеш, што там, дзе не ведаю, заходзіш на YouTube, глядзіш, што атрымалася запусціць. І ты спрабуеш гэта запусціць у сябе. Не факт, што гэта запусціцца ў цябе, таму што Linux гэта такая херня, што ты можаш, зараз SteamOS, гэта такая херня, што ты можаш умоўна гуляць у кіберпанк, ты можаш у яго нагуляць 30 гадзін, ён у цябе зламаецца, ты прапердолішся, каб ён пачаў зноў запускацца і далей працягнуць у яго гуляць. Таму яно вось неяк так, яно час ад часу ламаецца. Я не ведаю, калі сярод нашых слухачаў, я ведаю, што нават у нашай элітаркі ёсць людзі, у якіх ёсць Steam Deck, магчыма, нехта напіша потым у каментарах, распавядзе пра свой досвед. У мяне досвед вось такі нададзены. Я лічу, што ён прям, адразу працуе з коробкі. Не, вядома, не. У цябе адразу з коробкі працуе Steam. А што табе яшчэ трэба? Пердоліцца над гульнямі для іх запуска. Гэта не працуе як паўнавартасная кансолі. Гэта, гэта ноутбук. Што Steam Deck? Гэта камп'ютар, гэта партатыўны камп'ютар. Чувак, што Steam Deck, што ноутбук, это, у прынцыпе, адно і тое ж железа.
з кропкі зору. Вось зараз, канешне, тут вось Лепуса сюды далучыць цікава спытаць у яго наконт гэтага. Ну, збольшага гэта там у іх могуць разлічацца крыху працэсары і гэтак далей. Ну гэта зразумела, ну канфігі розныя, ну. Але гэта архітэктура. І на ноутбукі, і на Steam Deck ты так же само будзеш прыдоліцца, каб запускаць гульню. Просто магчыма, калі там ты ж самая распрацоўкі... Але сама сістэма не будзе так моцна нагружаць... Ну. Гэта так, і Microsoft зараз на дадзены момант кажуць, што яны для сваёй вось гэтай партатыўкі ад Rock Ellie яны будуць распрацоўваць вось версію вінды. Ну, яны ўрэзаную вінду, так. Але ім трэба гэта было рабіць да з'яўлення SteamOS, мне падаецца. Ну, гэта хутчэй як адказ SteamOS, таму што каму нахуй трэба, калі яна яшчэ будзе і платная. Продажы Steam Deck, яны вельмі, яны невялікія. Так. Ну, у параўнанні з там з любой кансолью, мастадонтам, да, з мастадонтам Nintendo Switch, які сапраўдная кансоль, дзе ты набываеш гульню і ні аб чым не думаеш, за шмат грошай, але ні аб чым не думаеш. Яна ў цябе ў любым выпадку запускаецца. У любым. Ну, тыпу, калі ты... У любым. Ну што ты не запусціш? Недавно пісалі нам у элітарнай суполачкі людзі, якія набылі другі Steam Deck, блядь. Набылі другі Switch, тое, што нейкая там гульня, тыпу, ввогуле з першай часткі не запускаецца. Таму што трэба пачакаць, пакуль на яе выпусцяць патч. Так можа, са SteamOS таксама трэба просто пачакаць, пакуль на гульню выпусцяць патч. Ну так, але не на ўсе гульні выходзяць патчы, не ўсе гульні адаптаваныя па так, але, блядь, і на гэтым, на Nintendo Switch не ўсе гульні ёсць. Вядома, окей. Ну, мы зараз можам так парырываць адзін аднаго вельмі шмат. Ну, карацей, ну, слухай, ну, ёсць статыстыка на 22 год, 1,6 мільёнаў гэтых продана было. Адзінае, што я магу сказаць, я не веру у... І ты завіс. Дагэтуль самая распіздата. Гэта ўсё роўна гісторыя пра тое, што яна працуе там гадзіну-паўтары максімум. Ты сказаў, я не веру ў то, і завіс, і я не ўчуў нічога, што ты сказаў. Я кажу, што я не веру на дадзены момант у x86 партатыўкі, якія працуюць на віндзе. Тыпу, вось усе гэтыя ретроіды, Ayaneo і ўсе астатнія, яны на дадзены момант паказваюць сабе вельмі кепска. Я кажу, я не веру ў партатыўкі ввогуле. Не, ну, тыпу, Nintendo Switch Nintendo паказаў, што тыпу сучасны партатыўны геймінг ніхуя не памірае на тэлефонах у партатыўныя гульні. Ну, адзінае, што паўнавартасныя гульні прыйшлі ў партатыў. Тыпу вярнулася эпоха PS Vita і часткова PSP. Калі вялікія праекты распрацоўваюць... Слухай, датычна Xbox і партатыўкі, мне падаецца, што гэта апошняя кансоль, якую будзе рабіць Xbox. Ну, і то гэта робіць не Xbox, гэта робіць Asus, калі я не памыляюсь. Вось. Я не памятаю, мне падаецца, ці то я ў Твітары пісаў, ці дзе тое, што хутчэй за ўсё гэта магчыма апошняе ці прадапошняе пакаленне кансолі ад Xbox, бо нават зараз ёсць інфармацыя аб тым, што Xbox перастаў прадаваць гульні фізычна на свае кансолі. Яны тыпу прадаюць фізычныя копіі на гэтай, на PlayStation. Вось, але да сваіх, то бок у тебе ёсць скрынка, ты набываеш скрынку з гульнёй, адкрываеш, а там код. Вось. Ну гэта вельмі добра спрацавала з Nintendo. Гэта ці што жарт, таму што яны ж прадавалі 3 гульні, мне здаецца, Sonic прадаваўся, яшчэ нешта прадавалася. Xenoblade, мне падаецца, прадаваўся. Што прадаваўся? Xenoblade, магчыма. Не, вось зараз на запуске Nintendo Switch 2. Некая мультиплатформа выходзіла, яны просто прадавалі скрынкі, а ўнутры скрынак код. І нават за першыя 2 тыдні яно паказала, ну, тыпу, вельмі хуёвыя продажы. Пры гэтым, напрыклад, з Mario Kart'ом, які выходзе на фізічных картрыджах таксама, ніякіх праблемаў няма. Таму што людзі хочуць, набываючы скрынку дадому, ты хочаш, каб у ёй знаходзілася гульня для тваёй калекцыі. Это, ну, прыблізна... Да не тым справа, што хочаш, каб гульня. Ты хочаш потым гэтую гульню мець магчымасць перапрадаць, дядька. Так, вядома. Як ты перапрадасі код, блядь?
яны запусцілі ж зараз гэта віртуальныя картрыджы і магчымасць гандляваць з імі, але здаецца гэта Ну, гэта хуйня. гэта Nintendo, дзядзька, гэта Nintendo запусціла, Xbox не запускалі. Ну так. Дарэчы, чакаю гэта пачакаю год, пагляджу, што адбываецца са Switch'ом 2, магчыма, на днях прашью сабе Nintendo Switch. Хочаш, можаш у мяне набыць. Каму трэба Nintendo Switch, прадам 150 евро. Другая рэвізія, ці што? Другая рэвізія. Вы праш'еш. Не праш'еш, так. Толькі чып. Ці 80 евро за кожную гульню. А ты пакуль збіраешся просто на Xbox'е сидзець? Я сижу на Xbox'е, але, дзядзька, у мяне нешта ў планах зноў закрадваецца адчуванне, што трэба набываць плойку. Ну, да. Але, блядь, я так чакаю, што яны выйдуць у адзін момант і такія тыпу: паглядзіце, вось мы зрабілі новы геймпад і паказваюць геймпад з нармальнымі стыкамі. Пакуль здаецца, што Xbox'ы будуць выходзіць, пакуль яшчэ там на наступным пакаленні будзе выходзіць Xbox як рэферэнсная кансоль, але акрамя гэтага будуць ад Asus'a Xbox, ад каго-небудзь яшчэ, ад Acer'a і гэтак далей, і гэтак далей. Магчыма. Прыбі круху святло. Да. Вось. Просто выключу яго. Ну вось, і у мяне пакуль што ёсць адчуванне, што трэба, тыпу, набываць PlayStation 5. Таму што, ну, у плойкі з кансолямі, я не кажу пра гульні, ну, бля, мне вось з кансолямі? Акрамя джойстыка. А? Кажу, ўсё выдатна з кансолямі, акрамя джойстыка. Так. Геймпады ў іх, канешне. Прэзентацыі, бля. Гэта вкусаўшчына, нічога не кажу. Смакаўшчына. Гэта маё персанальнае меркаванне, бла-бла-бла, але не асіметрычныя стыкі, гэта пізда. Бля, так, гэта незручна. Але і, ну, ты не бачыў, што зараз адбываецца з маім геймпадам з прошкі. Гэта... Разламаўся? Ён не разламаўся, у мяне усе гэтыя гумовыя штукі, яны все падлазілі. Ён працуе выдатна, ўсё добра. Тыпу, я ім карыстаюсь кожны дзень, але ён просто вось аблезлі гэтыя гумовы. Але мне падаецца, ён яшчэ стаў каштаваць таней і, магчыма, я тыпу просто ў адзін момант псіхану і набуду сабе новы. Ну, мяне ўсё яшчэ, ведаючы, засмушчае той факт, што, на жаль, Xbox усё яшчэ застаецца рэальна добрай пляцоўкай для чалавека, які сапраўды гуляе ў гульні. У іх ёсць геймпас, дзядзька. Так, таму што у цябе ёсць магчымасць не на дадзены момант, хутчэй за ўсё, потым гэта будзе пиздец якой оверпрайснута, але на дадзены момант ты сапраўды цікавыя гульні за вельмі невялічкі прайс, атрымліваецца салоду, можна сварыцца наконт таго, там, дзе геймпады лепей і гэтак далей, але там Xbox Series X, які старшая кансоль, ён вельмі добра цягне ўсё, у яго ёсць там падтрымка 4К, гэтая херня. Вось, таму... Пра 4К не ведаю, але яны ж паднялі кошты на свае кансолі. Яны паднялі кошты, так, яны збіраюць падымаць кошт на гэты, на геймпас. Ну, геймпас гэта пакуль чуткі, а вось тое, што яны паднялі кошты на 80, 100 і 120 еўра на кансолі, і зараз Xbox Series S каштуе столькі, колькі PlayStation 5 без дыскаводу. Вось гэта, канешне, ну, тыпу, чувакі, камон, гэта не сур'ёзна. Вы зараз знаходзіцеся цалкам у дупе па продажах, і адзінае, што вы прыдумалі, не будзем губляць грошы, ну, тыпу, паднімем кошты. Мне падаецца, што гэтыя кансолі, якія засталіся, яны проста ляжаць на складах, і ім проста ўжо похуй на іх. Струк ведае. Слухай, я набыў свой Xbox за 249 еўра па знічкі. Вось, і, тыпу, ён мне каштаваў. На той момант Nintendo Switch Lite каштаваў 250 еўра. Ну, я не памятаю, я набываў, мне падаецца, таксама яго на знічкі. Так, ты ж набываў праз тыдня 2 пасля мяне, калі ты табе сказаў, што там знічка ёсць. Магчыма. Вось, але ж я яго ў выніку прадаў. Ну так, і набыў сабе новы Xbox. І набыў сабе новы Xbox, так. Але... А ты зараз гуляеш на маніторы, ці ты гуляеш на тэлевізоры? На тэлевізоры. Бо, ну, на тэлевізоры мне зручней. Типу, я сеў на канапу, адкінуўся і гуляю сабе спакойна. Ой, ну, карацей, блин,
Xbox шкада, конечно, але, ну, блядь, Філ Спенсер. ДТС. Бля, мне ось крышачку закранем прэзентацыі, які адбывалася, бо адбывалася прэзентацыя PlayStation. З цікавага, што паказалі, гэта новы рэзік, і адзіная гульня, якую я запамятаў, гэта Clockdown, ці як-то яна, стимпанкаўская, якая вельмі падобна на Bioshock Infinite. Так, мне таксама яна спадабалася, але там таксама даволі шмат пытанняў, тому што калі паглядзець, я просто перагляджваў трэйлер, і там вельмі шмат усяго прыгожага, але пры гэтым вельмі мала геймплею. Типу, дзядзька, яе паказвалі яшчэ ў мінулым годзе. Як на прэзентацыі Xbox, яны там на апошні трэйлер, у іх быў Call of Duty, у якім 0 геймплею, просто нейкі рэндер як заўсёды паказвалі Call of Duty, дзядзька. Так а нахера вы прыходзіце на гульнявую прэзентацыю і не паказваеце нармальны геймплею? Таму што табе яе трэба прарэкламаваць, а не адразу. Мне больш за ўсё спадабаўся, там быў файтынг по Марвелу, здаецца, які, дарэчы, не робіць Capcom. І тыпу 3 хвіліны цалкам геймплей, больш нічога. Я такі, ебать, выглядае. А што ты яшчэ пакажу файтынг? Ну так, кат-сцэны. Ай, ну. Не, да заўсёды прэзентацыі такімі. Мне спадабалася тое, што усе баяцца Take-Two, ну, Rockstar, таму што ні ў кога не было, блядь, даты выхаду. Ну, мне падаецца жоднай гульні, таму што ўсе такія, бля, 2026 выходзіць GTA. Наша гульня выходзіць, але, ну, там калі, невядома. Магчыма. Была дата, чувак, была дата на Ghost of Yotei, таму што хутчэй за ўсё просто Sony ведае, што GTA-шку яшчэ раз перанесуць, і яна выйдзе ў 27-м, а не ў 26-м, і они на 26-й год показалі... Не, дзядзька, таму што Ghost of Tsushima атрымала вельмі добрыя водгукі. Ой, камон, ты хочаш сказаць, што Sony не ведае, калі, блядь, выйдзе адна з галоўных гульняў, якая... Дзядзька, добра, тады чаму яны усе свае іншыя гульні просто, ну, тыпу, 2026 невядома, калісьці выйдзе. А Ghost of Yotei, ну таму што Ghost of Tsushima атрымала вельмі добрыя водгукі, сама па сабе гульня атрымала вельмі вялікую фан-базу, і ўсе такія, блін, гэтая гульня, і тыпу, як, ну, у тым жа стылі, ад той жа кампаніі, магчыма, будзе таксама прышпільна, таму мы набудзем. Вось. А усе астатнія такі, ну там GTA выйдзе, магчыма. Так што мы калісьці выйдам. Будзеш гуляць у GTA 6? Конечно. Ёсць сэнс праходзіць 5-ю? Табе няма. Увогуле, ёсць сэнс у GTA-шку, калі ў апошняя GTA, у якую я гуляў, гэта GTA San Andreas. Та, бля, GTA нормальная гульня. Я не кажу, што она ненармальная, она просто міма мяне прайшла. Таму што я спрабаваў у гэтай, божух, на як ён, вестэрных. Red Dead Redemption. Red Dead Redemption. Я спробовал перший Red Dead Redemption, другі Red Dead Redemption і не вытрымаў. Ай, блядь. Вельмі шмат часу трэба, вельмі шмат трэба гуляць. Мне здаецца, што моя гульня, топ-1, гэта типу 20 гадзін геймплею і ўсё. На гэтым сканчаем. Ну вось на Clair Obscur на дадзены момант, хацеў сказаць, змарнаваў, але я не змарнаваў. Я правёў гэтыя гадзіны з задавальненнем. 50 гадзін, мне падаецца. Ну, за 50 гэта яшчэ. Гэта не маіх 200 у Ведзьмары калісьці. Ну, у мяне столькі... Не, у мяне 200 здаецца, у Ведзьмары правёў. У мяне каля 300. Толькі ў Дыябла, мне падаецца. Я? Але гэта мала для Дыябла, блядь. Шо? Ну, я не ведаю ўвогуле, як ты ў Дыябла гуляеш. Я не гуляю, я ўжо вельмі давно не гуляю. 300 гадзін, усё роўна. У 4-й Дыябле ты маеш на увазе. Так. Жах. Згодна. Уваходзіш у гэты 0-1 геймераў. Да не, ты што, дзядзька, гэта, мне падаецца, бля, он у таго ж Карпекі разоў 10... А, не, пачакай, не у Карпекі, у іншы у нас хто-то таксама гуляе. Карацей, мы ўсё зразумелі. Вось. Ну, так. Ой, прэзентацыі былі, нічога добрага. Я не ведаю, мне там... Мне таксама нічога такога не адзначылася, да. Таму... Прагмата была, мне падаецца, але прагмату рэкламуюць уже, блядь, мне падаецца, походу з 10-го. Усё, магчыма, ты бачыў пра дзяўчынку, якая на робаце сидзела. Да, нешта было такое.
І Phantom Blade не показалі. Ось я чакаў Мне, Phantom Blade. я памятаю, мне спадабалася, там показывалі баді-хоррор нейкі, дзе чувак у гэтых іл, так, дакладна. І мне вельмі моцна спадабалася, расійская гульня. Ну, я чыста кажу пра інтэрактыўнасць, якую яны пабудавалі. Окей. Мне просто вельмі прышпіліла тое, што тыпу там можна супакойна адстрэльваць рукі, страляць па нагам, яны падаюць і далей паўзуць. Блін, як у Dead Space, так? Ну так, але колькі ў нас не было гульняў падобнага кшталту. То так. Вось. Што? Ubisoft. Мы ўсё роўна з табой утыкаемся ў Ubisoft, таму што ніяк інакш як скандал гэта не назваць, таму што ну мы ведалі, што тыпу глядзець на тое, як зараз выпускае Ubisoft гульні, гэта адное, а калі выцякае тое, што ў кампаніі адбываецца ўнутры, гэта насамрэч іншае. Пачынаецца судовая справа паўнавартасная, вось, над былымі кіраўнікамі, вось, за самыя такія тры галоўных... такое вар'яцтва, гэта пиздец. Так, самыя тры галоўных это Серж Аскоя, Томі Франсуа і Гіем Патру. Ён гейм-дызайнер, звычайны, блядь, гейм-дызайнер. Што вядома з абвінавачваннем? Дырэктар, не дызайнер. Гейм-дырэктар, прабачце. Вось, Томі Франсуа, гэта экс-віцэ-прэзідэнт па рэдакцыі і крэатыўных паслугах. Вось, ён просто схаваў дзяўчыну вельмі моцна, прывязаў яе аднойчы да крэсла скотчам і адправіў на ліфце ўверх. Таксама яе прымушалі ў спадніцы рабіць стойку на руках, а перад нарадай малявалі маркерам на яе твары пенісы. Тыпу, блядь, колькі ім год? 10. Такое адчуванне, нібыта, блядь, 6 клас і тыпу, ну, і ў 6 класе... Да не, гэта, блядь, дядька, гэта ведаеш, гэта ёсць, гэты мужики 30-40 год, якія такія, бля, сіські. Вось, тыпу, такія ёсць і ў геймдэве. Ну, тыпу, як мы заўсёды казалі, калі чалавек размаўляе на беларускай мове, не абавязкова, што ён адэкватны. Факт. Што яшчэ? Адпускалі пошласці і каментары аб сексе пра дзяўчын, супрацоўнікаў сексісцкім і расійскім жартам, збіраюць далей бінга, прымацоўвалі да кампутараў супрацоўніц малюнкі пенісаў, вось, пукалі ў твары, яны перадзелі людзям у твары. Ты разумееш гэта? Дарослыя людзі, блядь, перадзелі ў офісе камусьці ў твар. Гэта пиздец, так. Ніяк інакш пиздец гэта. На заходах адзін з кіраўнікоў збіраў блакноты ў супрацоўнікаў і маляваў там свастыкі. Ну, можа, рыхтавались да прыезду Канье Уэста, хуй ведае. Рабілі масаж плячэй, аб якім ніхто не прасіў. Бля, я б хацеў бы, насамрэч. Ну, чувак, калі гэта чалавек, які табе... Так, гэта харасмент. Так, гэта прымушалі супрацоўнікаў выконваць асабістыя даручэнні, напрыклад, забіраць пасылкі. Бля, ну гэта ведаеш... Прыйшоў папрацаваць гейм-дызайнерам, пайшоў занасіць рэчы... Пайшоў працаваць кур'ерам. Так. Гэта як ведаеш у гэтай... У школе, калі заходзяць, кажуць, нам трэба 2 дужых хлопчыка там парты паднасіць. І ты такі, бля, ад урокаў адлучуся. Потым прыходзіш працаваць у Ubisoft, а там ад працы адлучаешся. Так. Уключалі парнаграфічныя фільмы ў офісе з адкрытым планаваннем, ну, то бок open space. Ну, тут я мінусаў, дарэчы, не бачу. Бля. Калі ты гэта не просіш, калі гэта табе не... Ты прыйшоў на працу... Гэта зразумела, гэта ўсё жарты, блядь, бо гэта вар'яцтванне. Я не ведаю, як на сур'ёзных шчах можна гэта абмяркоўваць. Гэта, блядь, гэта хворыя людзі. Ну, тыпу хворыя на голову, блядь, яны ёбнутыя. Гулялі ў офісе у даганялкі, і для перадачы, каб засаліць чалавека, трэба было яго схваціць за палавыя органы. Ну так. Магчыма, чувак, не толькі хуй. Не, там я чытаў артыкул, там, тыпу, гэта было сярод мужикоў. Мусульманцы на застаўку ставілі бутерброд з беконам. Рабілі з ёй мемы пра тэрарыстычныя арганізацыі. Сука. Я хочу нагадаць, што гэта дырэктары.
Вось. Так. Ты самы ЕМ Патру, ён нібыта быў сціснены прытворна збіваў супрацоўнікаў. Вось. Ты гуляў з запальнічкай каля твару. Тыпу, валасы спрабаваў паджыць. Ты разумееш? Падпаліў бараду мужчыне. Так, прычым гэта яшчэ не фінальны спіс. Томі Франсуа нібыта цалаваў супрацоўніцу вусны. У адным з выпадкаў жанчыну утрымлівалі сілы іншыя калегі. У іншым жанчыну схапілі за волосы сам Франсуа. Вось, ну давайте які-небудзь для фіналачкі. Серж Аской нібыта заявіў, што адной са старэйшых супрацоўніц бракуе для сексу, і ён гатовы яе супакоіць, заняўшыся з ім сексам на суседнім пакоі. Ну, Што сказаць? Ubisoft, блядь, ну, чаго вы чакалі ад стваральнікаў Watch Dogs 3, ну? Мне здаецца, што чувакі цалкам заслужылі сабе прысуд у турме. Шо, швабру сраку яны заслужылі, блядь. Ну, гэта ўжо супярэчыць некаторым законам, але так. ёбаныя вар'яты. Так, не ведаю. так. І ты нібыта знаходзішся там на перадавой частцы індустрыі, тыпу Ubisoft усё роўна застаецца адна з буйнейшых кампаній. Так. І гэта адна, мне здаецца, гэта самы найбуйнейшы распрацоўшчык Францыі на дадзены момент. Адзін з самых буйных кампаній увогуле ў свеце, велічэзная капіталізацыя. І тварыць такое, прычым дырэктары. Бля, Чалавек усіх апіздзюляць. Ну гэта пиздец. Ніякія словы не патрэбны. Просто трэба асэнсаваць тое, што адбылося, і спадзявацца на тое, што людзі, якія апынуліся вось у такой сітуацыі, якія працавалі вось з гэтымі жывёламі, што яны як мінімум атрымаюць там, я не ведаю, адсудзіць у Ubisoft вельмі шмат грошай. Што гэта там калектыўны пазоў, і што іх усіх апіздзюліць як мінімум кожнага на некалькі мільёнаў. Я спадзяюся, што там не будзе такого, што да яны зволілись год таму. Ну, гэта Банжы толькі так можа. Са сваім маратонам. Які, дарэчы, адклалі на... Марафон. Яго ж адклалі на тэрмін, просто адклалі. Таму што да яго вельмі шмат. Таму што дыстрактны шутер нікому не трэба, блядь. Асабіста такі. Ну, чувак, гэта Таркову. Ну, так. Які, мне падаецца, да сіх не выйшаў афіцыйна. Не ведаю. Ну, ён жа ці ў альфе, ці ў бэце, блядь. Я не ведаю, мне вось экстракшн шутуры неяк вось ніяк. Слухай, марафон, я калі глядзеў, ён выглядае вельмі стылёва. Тыпу, па трэйлеру. Вось, як там гульня, я нават не цікаюся, але пасля праёба Sony з Конкордам мне падаецца, што яны зараз будуць... Я спадзяваўся, што яны будуць крыху больш асцярожным з гэтым усім, але яны такія, Ну і струк з імі, я не ведаю, вось тое, што зараз робіць Банжы, я не веру просто. Яны же былі аднымі з галоўных людзей, якія кансультавалі людзей на скасаваная гульня Sony, якую выдалілі праз 2 тыдні. Як она называлася? Конкорд, вось. Яны ж былі галоўнымі кансультантамі Конкорда. Ну там же... Іх набывала увогуле, каб яны займаліся кансультацыяй праектаў, таму што яны калісьці зрабілі Хейла. Так, там же ёсць такая практыка, тым, што, тыпу, людзі, якія не павінны былі займацца гэтымі гульнямі, яны, тыпу, умоўна прыходзяць да цябе распрацоўшчыкі Форзы і сядзіць геймдырэктар і кажа такі, так, вы працавалі ўсё жыццё над гоначнымі сімулятарамі, у вас вельмі прышпільны гоначны сімулятар, так, і яны такі, ну так, можам зрабіць, тыпу, нешта кшталту гэтага, толькі вось для вас, туды-сюды. І ён такі, агачу можаце зрабіць? Каб там, ну, тыпу, аніме-дзевачкі. Яны такі, ну, магчыма, можна. Яны такі, ну, рабі. І ўсё, і, тыпу, людзі ввогуле не разумеюць, што яны робяць. Ну так. Кароч, у гэта ўсё не веру і чакаем нармальных гульняў. Дзякую. У сэнсе, бля, вон, Клэр Абскур, гэты, Грааль.
Я кажу, дзякуй Богу, яшчэ выходзяць. Дзякуй Богу, яшчэ не Што перавёў яшчэ тых дызайнераў, выходзіла? які робяць гульні. Kingdoms Come другі, блядь. Ну, Ты які да сіх не пагуляў. вось. Ну, да шмат добрых гульняў. Просто мы іх не бачым. Добра, дзякуй. Дзякуй за тое, што Дзякуй. даслухалі. Дзякуй за тое, што прыйшоў. Дзякуй за тое, што ўвогуле запісаліся. Бля. Вось, спадзяюся, нічога не пайшло па дупе. У нас захаваюцца ўсе файлы, і гэта выйдзе. Вось, а Сустрэемся вы, праз 3 месяца. вы, калі даслухаеце, так, застаўляйце каментар. Убачымся ў наступны раз праз 3 месяцы. А магчыма і не. Тут, тыпу. Мгм. Не, Застаўляйце. магчыма, ўсе на адным полі ўбачымся, але пры якіх абставінах. Добра, Давай. давай. Раз запіс.